Гепатит або запалення печені – одно з самих розповсюджених і сур'ёзных захворванняў у свеце. Па даных Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, гэтая хвароба закранула кожнага трэцяга жыхара планеты. Выпадкі заражэння вірусамі гепатыту А, Б, С, Д і Е фіксуюцца і ў Брэсцкай вобласці. Аднак меры прафілактыкі даюць станоўчыя вынікі. І сёння эпідсітуацыю на гепатыт у рэгіёне спецыялісты называюць спакойнай. За первое полугодие этого года зарегистрировано 460 случаев вирусного гепатита. Из них 11 случаев зарегистрировано среди детей до 17 лет. Существуют простые пути передачи, но в основном болеют взрослые. Это при половом пути, при инъекционном введении наркотиков, при непосредственном контакте с кровью и другими биологическими жидкостями человека, а также при выполнении манипуляций с нарушением кожных покровов и слизистых. У бліжэйшы час медыкі мяркуюць узмацніць кантроль за донарскай крывёю. Плануецца яе дадатковае тэсціраванне, што дазволіць зрабіць прадукты крыві больш бяспечнымі і засцерагчы рэцыпіентаў ад віруснага гепатыту. Есть доноры, которые сдают кровь раз в 2-3 месяца. Есть доноры, которые сдают, доноры плазмы и цитофереза, они сдают кровь дважды в месяц даже. Но каждая донация, она обследуется на вирусные гепатиты. И если человек даже в течение года 10 раз сдал плазму, 10 раз мы его кровь обследуем. Самая дзейсная мера супраць гепатыту Б, гавораць медыкі, гэта вакцынацыя, якую праводзяць у першыя дні жыцця. На жаль, некаторыя бацькі адмаўляюцца рабіць прышчэпку сваім дзецям. Такая абыякавасць можа прывесці да сур'ёзных праблем здароўя дзіцяці, імунітэт якога не можа самастойна змагацца з каварным вірусам. Учитывая то, что в республике с 1991 года в национальный календарь прививок введена обязательная вакцинация против вирусного гепатита Б, естественно, сейчас больше пациентов, страдающих хроническим вирусным гепатитом С. На настоящий момент производство вакцины против вирусного гепатита С практически не представляется технически исполнимым. А таму медыкі яшчэ раз настойліва раяць прытрымлівацца здаровага ладу жыцця. Адмаўленне ад наркотыка, выпадковых сексуальных сувязей, выкананне правіл гігіены і мер засцярогі пры правядзенні розных маніпуляцый з крывёю дапамогуць пазбегнуць захворвання і захаваць здароўе. Нікалай Ніўчык, Діяна Мішчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».